Кого ж мне бояться, панахова життя майго, кого ж мне полохаться? Пан святло і збавца мой, пан життё і правда моя, ласка пана вядзе мяне, лёс мой у руках яго. Нават калі злачынцы будуць супраць мяне, маё сэрца не пачуе страху, хоць бы пайшлі на мяне вайной, нават і тады я буду спадзявацца на пана. Пан святло і збаўца мой, пан жыццё і праўда моя, ласка пана вядзе мяне, лёс мой у руках яго. Аднаго прашу пана, аднаго жадаю, каб я мог вечна жыць у доме свайго Бога і бачыць хараство яго, і радавацца яго святыняй. Пан святло і збаўца мой, пан жыццё і праўда моя, ласка пана вядзе мяне, лёс мой у руках яго. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Супокой вам І з Духом Твоїм. Нехай весяліцца сэрца тых, хто шукае Пана. Шукайце Пана і моцы ягонай, шукайце ўсцяж аблічча яго. Менавіта з такімі словамі з антыфоны на ўваход распачынаем гэтую святую імшу. І на пачатку святой імшы хацеў бы шчыра і з вялікай радасцю прывітаць у нашай супольнасці парафіяльнай дастойнага і ўсімі шанаванага ксяндза арцыбіскупа Тадэуша Кандрусевіча, які сёння завітаў да нас, каб разам праслаўляць Бога падчас гэтай святой Еўхарыстыі. Вітаем сардэчную эксцэленцыю. І ксёндз арцыбіскуп будзе маліцца падчас гэтай святой імшы у інтэнцыі Алёны, якая дзякуе Пану Богу за пражытыя 27 год, выпрошваючы для яе патрэбныя Божыя благаслаўленне, таксама заступніцтва Маці Божай кангрэгацкай сілы і ласкі, патрэбныя ад Бога на далейшыя гады жыцця. Вітаем таксама ксяндза Паўла Эйсманта, куратара першага прапедаўтычнага года нашай духоўнай семінарыі, якая знаходзіцца ў Мінску. Вітаем і запрашаем да супольнай малітвы. Глибоко поважаний ксьондз пробаш, поважані святарі, дорогі брати і сестри. На початку гэтай святой імшы у 31-ю звычайную нядзелю сардэчна ўсіх вітаю. Дзякую ксьондзу пробашу за запрашэнне сёння ўзначаліць гэтую святую імшу. На самай справе так знаходжуся па дарозе з Мінска ў Адэльск, каб памаліцца за сваіх памерлых. У мінулым годзе не меў такой магчымасці, але па дарозе ёсць магчымасць сёння спаткацца разам з вамі і маліцца ў гэтай прыгожай катедры, дзе напрыканцы 80-х гадоў і на пачатку 90-х мне давялося быць пробашчам. Таму дзякую пробашчу сённяшняму ксяндзу Яну, які з'яўляецца маім наступнікам у гэтай чарзе пробашчаў у гэтай прыгожай катедры. З гэтымі думкамі распачнем гэтую святую імшу і перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марію, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, прывядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами.
Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу. А на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей, Пане Боже, Володару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки береш на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысшийший, Иисус Христе, с Духом Святым, ухвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемогутный и милосердный Боже, по Твоей воле, верные Твои годно Тебе служить. Покорно Тебе просим, дай нам силы переодолевать перешкоды и мкнуться до обещанного збавления. През Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Приди, Створитель, Дух Святый, наведай верников своих, наполни лаской свышни сердце, что створено Тобой. Своею ласковой освяти сердце и разум наши, и сердце нам оздорови, и наши цноты узмацняй. Дай простягайца познать, и шлях до Сына покажи, Ты Дух любови их двоих, верим Тебе во все часы. Амен. Читання книги Другозаконня. Майсей промовіў да народа, кажучы: «Бойся Пана Бога твайго, захоўвай усе пастановы Яго і запаведзі, якія загадваю табе, сынам тваім і ўнукам тваім ва ўсе дні жыцця твайго, каб былі доўгімі твае дні. Слухай, Ізраіль, і старайся выканаць гэта, каб добра было табе, і каб вы памножыліся вельмі на зямлі, дзе цячэ малако і мёд, якую абяцаў даць табе Пан, Бог бацькоў тваіх. Слухай, Ізраіль, Пан, Бог наш, Пан адзіны. Любі Пана Бога твайго ўсім сэрцам тваім, усёй душою тваёю, усім розумам сваім і з усіх сіл тваіх. Няхай гэтыя словы, якія сёння я наказваю табе, будуць у сэрцы тваім». Гэта Слово Божае. Буду любить Тебе,
Пане, моц моя. Буду любить Тебе, Пане, моц моя. Буду любить Тебе, Пане, моц моя. Пан моя скала и твердыня, Ён мой збаўца. Буду любить Тебе, Пане, моц моя. Бог мой, оборона моя, на Яго спадзяюся. Шчыт мой, моц збаўлення майго, моя крэпасць. Паклічу Пана годнага хвалы, і ад ворагаў маіх вызвалены буду. Буду любить Тебе, Пане, моц моя. Жыве Пан, благословленная моя оборона, няхай будзе ўзвялічаны Бог майго збаўлення. Ты павялічваеш каралю свайму дапамогу, і свайго памазанніка дорваеш міласэрнасцю. Буду любить Тебе, Пане, моц моя. Чытанне паслання да габрэяў. Браты, шмат было святароў папярэдняга запавету, бо смерць не дазваляла ім трываць. Але святарства Езуса не прамінае, бо яно трывае навекі. Таму і можа Ён ва ўсе часы збаўляць тых, хто прыходзіць праз Яго да Бога, будучы заўсёды жывым, каб заступацца за іх. Такі павінен быць у нас першасвятар, святы, нявінны, безаганны, адлучаны ад грэшнікаў і ўзнесены вышэй за нябёсы. Ён не мае патрэбы, як тыя першасвятары, прыносіць штодня ахвяры спачатку за свае грахі, а потым за грахі народа. Ён зрабіў гэта раз назаўсёды, ахвяраваўшы Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Того Отец мой, и придем до Яго. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія поводле Марка. Хвала Тебе, Пане. У той час один кніжнік падышоў да Езуса і спытаўся ў яго: «Якая запаведь першая з усіх?» Езус адказаў: «Першая такая: слухай, Ізраіль, Пан Бог наш, Пан адзіны. Любі Пана Бога твайго ўсім сэрцам тваім, розумам тваім і ўсёй моцаю тваёю. Другая: любі бліжняга твайго, як самога сябе. Нема іншай запаведзі большай за гэтыя». І сказаў яму кніжнік: «Добра, настаўнік, ты праўду сказаў, што ёсць адзін і няма іншага апрача яго. Любіць яго ўсім сэрцам і ўсім розумам, і ўсёй душою, і ўсёю моцаю, і любіць бліжняга як самога сябе – гэта больш за ўсе ахвяры і ўсе спаленні». Езус, убачыўшы, што той разумна адказвае, сказаў яму:
недалёка ты ад валадарства Божага. І ніхто ўжо больш не адважваўся пытацца ў яго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Буду любіць Цябе, Пане, моц моя, глыбока паважаныя браты і сёстры, удзельнікі гэтай святой імшы, усе тыя, хто знаходзіцца ў Гродненскай катедры, і тыя, хто яднаецца разам з намі, дзякуючы тэлеперадачы канала Гродно Плюс, якому дзякуем, гэта вельмі важная справа ў евангелізацыі горада Гродна, Гродзенскай вобласці, усяго нашага народа. Гэта рэфрэн распасарэйнага псалму сённяшняй святой імшы, 31 звычайнай нядзелі, вельмі добра перадае галоўны сэнс сённяшняга чытання, асабліва першага чытання і Евангелія. Бо ў гэтых чытаннях Бог заахвочвае нас да таго, каб мы яго любілі і любілі бліжняга. З кожным днём мы набліжаемся да завяршэння літургічнага года. Праз 3 дні будзем адзначаць урачыстасць Хрыста Валадара свету. Гэта апошняя нядзеля, апошняя урачыстасць літургічнага года, а потым ужо адвент. Потым ужо распачынаецца новы літургічны год. Мы добра ведаем, што напрыканцы кожнага календарнага года падводзяцца яго вынікі. Мы, прадпрыемствы, навуковыя установы, даследчыя інстытуты і гэтак далей, усе глядзяць, як мы выкарысталі гэты час. Ці добра былі выкарыстаны інвестыцыі, ці добра былі выкарыстаны праграмы, якія мы атрымалі, ці добра мы загаспадаравалі свой час і гэтак далей. Так павінна быць, бо інакш мы не будзем ведаць, ці мы дасканалімся, ці мы развіваемся, а можа зусім інакш. Можа мы замест таго, каб ісці наперад, мы ідзем назад. Бо, як кажа лацінскае выслоўе, qui non progredi regredi, той, хто не развіваецца, той, хто не дасканаліцца, ён ідзе назад. Але такія вынікі, такія самыя мы павінны паглядзець і адносна нашага духоўнага жыцця. Якія гэтыя вынікі? Ці мы добра выкарысталі гэты літургічны год, які завяршаецца? Ці мы заўсёды слухалі уважліва Божае Слова? Ці мы прымалі ўдзел у Эўхарыстыі нядзельнай і святочнай? Ці мы часта прыступалі да споведзі? Ці мы былі добрымі ў нашым жыцці? Ці мы дапамагалі тым, якія патрабуюць гэтай дапамогі? Трэба зрабіць гэты рахунак сумлення, бо інакш не будзе прагрэсу ў нашым духоўным жыцці, а мы павінны імкнуцца да таго, каб быць дасканалымі. Будзьце дасканалы, як дасканалы ваш нябесны Айцец, як кажа Езус Христус. Гэтым самым ён заклікае нас да гэтай дасканаласці, бо дасканалячыся ў нашых цнотах мы ідзём дарогай святасці. Святы Ян Павел II на пачатку 3-го тысячагоддзя звяртаўся да чалавецтва: не бойцеся быць святымі ўжо нашага часу, святымі 3-го тысячагоддзя. І заўтра урачыстасць усіх святых, і таму павінны мы звярнуць на гэта вялікую увагу. Калі нейкі спецыяліст атрымлівае канкрэтнае заданне, ён адразу вызначае нейкія прыярытэты, як ён павінен выканаць гэтае заданне. Ад гэтага залежыць яго прафесійнасць. Сёння Езус Христус кажа аб прыярытэтах нашага жыцця. Гэтымі прыярытэтамі з'яўляюцца любоў да Бога і любоў да бліжняга. Мы чуем гэта часта. Мы чуем часта пра гэты заклік Езуса Христа любіць Бога і любіць бліжняга. І вельмі прыгожы заклік, але кожны з нас добра ведае, што нелёгка рэалізаваць яго ў нашым жыцці. Мы часта паўтараем гэты заклік, а на самай справе так няма. Што азначае любіць Бога? Любіць Бога азначае жыць паводле яго вучэння, паводле гэтых 10 запаведзяў, якія ён нам даў. Гэта 10 запаведзяў, гэта тыя напрамкі, якіх мы павінны прытрымлівацца ў нашым штодзённым жыцці. Калі мы хочам прыехаць з Гродна ў Мінск, Гродна там, не ведаю, у Ваўкавыск ці ў іншы горад, мы павінны прытрымлівацца дарожных знакаў, бо інакш заблудзімся, інакш мы не даедзем да мэты, да якой павінны даехаць. Мы таксама выйшлі з рукі Божай, Бог нас стварыў. На гэтай зямлі мы не маем сталага месца замяшкання, і сталае месца нашага замяшкання прадназначае для нас гэта Божае валадарства, гэта неба, але трэба прытрымлівацца гэтых знакаў. Божых знакаў. На жаль, сучасны чалавек у эпоху дэсакралізацыі, у эпоху маральнага рэлятывізму, у эпоху секулярызму жыве так, як быццам Бога зусім няма.
Ён кажа, я буду жыць паводле свайго закону. Я веру у развіццё навукі, развіццё тэхналогіі, у развіццё чалавека, культуры, гэтак далей мне Бог зусім не патрэбны. Але, напрыклад, пандэмія каранавірусу паказала, што гэта не так. Гэты маленькі, небачны нікому вірус паставіў на калені самыя магутныя краіны свету. Ён выявіў не толькі праблемы ў медыцыне, не толькі праблемы ў нашай камунікацыі, але таксама і маральныя праблемы. І нездарма тады святы айцец Францішак кажа, што каранавірус змушае нас выбіраць не тое, што прамінае, не толькі гэтыя матэрыяльныя каштоўнасці, якія ці задавальненні, якія сёння становяцца Богам сучаснага чалавека, але вечныя каштоўнасці, тыя каштоўнасці, якія не змяняюцца. Таму мы павінны вяртацца да Бога. У другой палове 60-х гадоў мінулага стагоддзя, калі на захадзе з'явілася так званая сексуальная рэвалюцыя, якая прывяла да такіх маральных бедаў ва ўсім свеце, наступствы яе мы і сёння перажываем. На сцяне славутага каталіцкага універсітэту, хачу падкрэсліць гэта, Нотр-Дам, Божай Маці ў Ріме, нехта напісаў: «Бог памёр, подпіс Ніцше». Мы ведаем, хто такі Ніцше. Гэта ідэолог нацызму. Але знайшоўся нехта іншы, который перакрэсліў гэтае слово і напісаў: «Ніцше памёр, подпіс Бог». Дзе сёння Ніцше? На паліцах бібліятэку, у кнігах. Бог, хаця яго свет і адрынае можа, тым не менш жыве. Ён жыў, жыве і будзе жыць. Ён не пайшоў на адпачынак. Ён не памёр, нават не на пенсіі, але заўсёды дзейнічае. І сёння мы таксама павінны перакрэсліць гэтыя словы, што Бог памёр, што ён павінен быць у нашым жыцці. І мы павінны жыць паводле яго закону. Гэта будзе, толькі тады мы выканаем гэты яго загад, любіць яго всім сэрцам, всёй сваёй душой, усімі сваімі сіламі. І другая запаведь – гэта любіць бліжняга. Любіць бліжняга як самого сябе. У наш час, можна так сказаць, глобалізацыі, талерантнасці, здаецца, это ўсё нармальна. Усе заклікаюць да любові бліжняга, да братэрства, да сумленнасці, але мы бачым, што гэтага няма. Гэтыя ўсе заклікі застаюцца мараю. Чаму? Таму што, нягледзячы на ўсе гэтыя заклікі, мы ўсё больш і больш становімся самалюбамі. Все больш і больш эгоізм праяўляецца ў нашым жыцці. Все больш і больш мы імкнёмся толькі задаволіць свае інтарэсы. Нават тая ж самая пандэмія каранавірусу паказала, што еўразвяз не з'яўляецца дасканалым. Усе краіны аддзяліліся, кожны ратаваў сябе. Сёння таксама перажываем гэты вялікі міграцыйны крызіс у Еўропе і таксама тут, на межах Беларусі. Кожны таксама адмяжоўваецца, гэта не мая справа, а там людзі. Як здарылася, што яны тут? Іншая справа. Але яны людзі, ім трэба дапамагаць. А мы гэта вельмі часта не памятаем і не ведаем. Таму загад Jesúsa Христа, яго заклік любіць Бога і любіць бліжняга, гэта застаецца толькі мара. А тым не менш, без гэтага мы нічога не ўчынім. І, як кажа святы айцец Бенедыкт XVI у сваёй першай праграмнай энцыкліцы «Deus caritas est», што азначае з лацінскай мовы «Бог ёсць любоў», што любоў Бога і любоў бліжняга дапаўняюць адно аднаго. Не можа існаваць адно без другога. Кожны з нас створаны па вобразу і падабенству Божаму, і ў кожным чалавеку мы павінны бачыць Бога. І, як кажа святы апостол Ян, што нельга любіць Бога, якога мы не бачым, калі мы не любім бліжняга, якога бачым. Нехта сказаў, вельмі прыгожае параўнанне даў такое, што гэты загад любіць Бога і любіць бліжняга, гэта як быццам две рэйкі чугункі. Ведаем, каб цягнік мог ехаць, павінны быць две рэйкі чугункі. Яны павінны быць паложаны роўна, яны павінны быць побач сябе, яны павінны ісці ў адным напрамку. Бо калі гэтага не будзе, здарыцца аварія. А мы ўсе прадназначаны для таго, каб жыць, а не паміраць. Паміраць найперш духоўна. Хочам мы жыць доўга ў нашым целе, але памятаць павінны і аб гэтым духоўным жыцці. Таму трэба распачынаць гэтую аднову ад самога сябе.
Бог заўсёды аб нас памятае. Святы Отец Францішак кажа, што Бог не стамляецца у любові да чалавека, у міласэрнасці да чалавека. Мы можам адвярнуцца ад Бога, але Бог ніколі не адварочваецца ад нас. Ён заўсёды будзе працягваць сваю руку дапамогі. І мы павінны такімі самымі быць. Ёсць такі прыгожы аповед, што адзін настаўнік пытаецца вучняў: скажыце, калі завяршаецца ноч і распачынаецца дзень? Ну, вучні кажуць, як дзеці, кажуць, ну, можа, калі на адлегласці 1 кіламетра я змагу разлічыць, адрозніць, гэта сабака ці воўк, напрыклад. Ну, не, кажа настаўнік. Ці я магу адрозніць, гэта конь ці карова. Цяпер уже ніхто не ведае, як конь выглядае, карова, ну, это вже іншая справа, бо няма ні коней, ні кароў, вельмі мала. Ці я магу адрозніць? Настаўнік кажа, не, на кожны іх прапаноў не. Ну і тады дзеці пытаюць настаўніку: ну, то скажыце нам, калі? А настаўнік кажа: пакуль ты не ўбачыш у чалавеку, якога ты спатыкаеш, свайго брата і сястру, у цябе будзе ноч, у твоей душы будзе ноч. Гэта праўда. А мы пакліканыя жыць у святле. І гэта святло Евангелля, святло, якое дае нам Jesús Христос, святло, якое прыходзіць да нас праз служэнне касцёла. І мы павінны імкнуцца жыць у гэтым святле, а будзем жыць толькі ў гэтым святле тады, калі будзем практыкаваць гэтую любоў да Бога і да бліжняга. Напэўна, нелёгка можа прабачыць камусьці, нелёгка сказаць перапрашаю, ці ну добра было, як там не было, але мы з'яўляемся тымі самымі людзьмі на нашай зямлі, мы павінны тварыць адну сям'ю. Навяртання свету трэба распачынаць ад навяртання самого сябе. Свет будзе такім, якімі мы з'яўляемся, мы яго будуем. З благога, дрэннага, будаўлянага матэрыялу мы не пабудуем трывалага дому. Таксама, калі нашы сэрцы будуць выпаўненыя злосцю, ненавісцю, мы таксама не будзем здольныя будаваць такога грамадства, якое будзе развівацца, якое будзе жыць у міры, у згодзе, грамадства, у якім не будзе падзелаў. Таму мы ў такія складаныя моманты і нашага жыцця, і жыцця нашага грамадства трэба паглядзець на крыж Jesúsa Христа. Jesús не наракае. Jesús не кажа: «Пане Боже, пакарай гэтых злачынцаў, якія мне прыбілі да крыжа». А што ён кажа? Ойча, прабач, бо яны не ведаюць, што чыняць. Гэтыя словы мы таксама павінны заўсёды паўтараць. Адна гісторыя распавядае пра жанчыну, якая прыйшла да вядомага тэолага, вядомага спецыяліста ў справах рэлігіі, і кажа: я бы так хацела верыць у Бога, але тут не ведаю, якую рэлігію выбраць, які касцёл, якую царкву, куды мне хадзіць лепей. Ну і гэты тэолаг ёй кажа так, распавёў ёй гісторыю пра аднаго мудрага караля, у якога быў такі чудадзейны пярсцёнак. Калі ён яго насіў на руцэ, ён быў зусім іншым, гэты кароль. Ён быў лагодны, ён быў міласэрны, ён аказваў любоў да бліжняга, ён прымаў удзел у дабрачыннасці, дапамагаў бедным і гэтак далей. Словом, такім ідэалам быў. У яго было 3 сыны. І кожны з сыноў падыходзіў да яго: тата, ты ў тастаменце запішы для мяне гэты пярсцёнак, каб я яго меў. А ён усім казаў: так, я запішу. Но але пярсцёнак 1, а сыноў 3. Што рабіць? І ён тады паклікаў вельмі вядомага ювеліра і заказаў яму 2 пярсцёнкі, такія самыя. Гэтыя 2 пярсцёнкі былі зробленыя. Калі бацька памёр, калі кароль памёр, паводле тэстамента кожны з сыноў атрымаў менавіта гэты пярсцёнак. Але яны усвядомілі сабе, што 1 толькі арыгінальны, 2 другія гэта падробленыя. Але якія падробленыя? Каторы з гэтых пярсцёнкаў арыгінальны? Усе аднолькавыя, пашлі да суддзі. Суддзя разглядаў справу доўга, сказаў: я не магу вырашыць. Але я маю прапанову. Мы будзем глядзець, як вы будзеце жыць. І той, хто будзе падобны да свайго бацькі у адносінах да іншых людзей, лагодны, міласэрны, добры, прабачаючы іншым і гэтак далей, той мае сапраўдны пярсцёнак. І здарылася так, што кожны з гэтых сыноў хацеў так жыць. І тады гэты тэолог сказаў для той жанчыны: выбірай тую рэлігію, якая заклікае да любові Бога і бліжняга. Як я ўжо казаў на пачатку,
гэтай гаміліі мы прыходзім ужо да канца літургічнага году. І ў наступныя тыдні, і ў наступныя дні, в нядзелю мы пачуем Святое Пісанне, якое будзе заклікаць нас да рахунку сумлення, якое будзе казаць нам аб тым, што будзе Божы суд, што Бог нас будзе судзіць. Таму, будучы хрысціянамі, яшчэ раз выберам, пацвердзім тое, што мы не папярковыя хрысціяне, мы не нейкія такія хрысціяне з іншай планеты, мы сапраўдныя хрысціяне, мы тыя хрысціяне, якія павінны жыць паводле Божага закону, найперш паводле гэтага закону любіць Бога і любіць бліжняга. Гэты мудрэц, які спытаў у Евангеліі, сёння мы чулі Езуса, чаму, які закон з'яўляецца галоўным, ён меў права гэта спытаць. Бо у габрэйскім праве было 613 законаў, 613 наказаў і забаронаў, 613. Ці кожны з нас сёння, як я так спытаюся, ці хтосьці спытаецца, 10 Божых запаведзяў скажа адразу? 10 толькі. Ну, может, дзеці те, якія ходзяць на катэхезу, то яшчэ ведаюць. Так мы забываемся про гэта. А там 613. І Бог кажа, з гэтых 613, Езус кажа, любіць Бога і бліжняга. Таму і мы таксама выберам гэтыя два законы. І будзем весці нашае жыццё паводле гэтых двух законаў, бо з гэтага будзе нас судзіць Бог. Амен. Вера ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзець праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланення і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. До Бога, які ёсць любоўю, до Бога, які заўсёды нам прабачае, до Бога, які заклікае любіць Яго і любіць бліжняга, узнесём нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён пашыраўся па ўсёй зямлі і верна выконваў сваю місію. Цябе просім. Молімся за біскупа ўсяго свету, асаблівым чынам за прысутнага разам з намі арцыбіскупа Тадэвуша, каб яны з адвагаю выступалі ў абарону чалавечай годнасці і кожнага зачатага жыцця. Цябе просім. Молімся за прадстаўнікоў улады, каб прынятыя імі пастановы забяспечылі лепшую будучыню для народа. Цябе просім. Молімся за семінарыстаў, каб яны былі адкрытыя на святло Духа Святога і ўзрасталі ў ласцы свайго паклікання. Цябе просім. Молімся за тых, хто вымушаны працаваць нават у нядзелю, каб яны знайшлі ў сваім жыцці час для Бога. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, здароўя, ўсіх патрэбных дарах і ласках для Алёны, якая сёння дзякуе Богу за 27 гадоў жыцця. Цябе просім. Молімся аб жыцці вечных для памерлых, для Ванды, Казіміра, Сафіі, Сцяпана, Яна, Мальвіны, усіх памерлых сям'і Чарнецкіх, Зубрыцкіх, Каверскіх,
а таксама аб жыцці вечным для Міхала Міклашевіча у 30-й дзень з дня смерці. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы не забывалі кожны дзень дзякаваць Богу за атрыманыя ад Яго дары. Цябе просім. Боже наш Ойче, аднавіў нас веру і любоў да Цябе, каб мы верныя Тваім запаведзям сведчылі перад іншымі аб Тваёй дабрыні. Праз Христа, Пана нашага. Прийди любові подих, полымя ў душу лі. Няхай мяне ахопять Тваёй моцы прамяні. Любоў гэта Ты, у Табе схаваная, радасць бясконцая. Любоў гэта Ты, у Табе схаваная, радасць бясконцая. Змяняецца, о Хрысте, боль на шчасце без пары. Калі любові чыстай я нясу Табе дары. Любоў гэта Ты, у Табе схаваная, радасць бясконцая. Любоў гэта Ты, у Табе схаваная, радасць бясконцая. Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. А так само на користь нам и всему святому костю. Пане наш Боже, нехай гэта Евхаристия стане для Тебе чистой ахвярой, а для нас криницей Твоей милосердности, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, І з Духом Твоїм у гору серцихи, узносим їх до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы і Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты у сваёй милосердности так полюбіў свет, што спаслаў нам, як откупителя свайго Сына. И Он стал подобным до нас во усім, апрача граху, каб Ты мог любить у нас тое, што полюбіў у сваім Сыне. Праз Яго паслухмянасць Ты вернуў нам дары сваёй ласки, якія мы страцілі праз грэшную непаслухмянасць. Тому з анёлами з усімі святымі мы прославляем Цябе разом з імі ускликаючи. Святы, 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 Пан Бог усемогутны, небо и земля, полная хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таемніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыща в хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, прысутным сярод нас біскупам Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і Абраннікам, са святымі апосталамі, святым Францішкам Ксаверыем і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Христа з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся, Дайца Небесное, к нас навучил Иисус Христос. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего, штогоденного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам.
Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его с упокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки векочные. Amen. Супокой погана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Боже, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Боже, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Боже, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, який бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Я не вартий, каб ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. На развітанне Езус сваім вучням казаў, калі хто верна мяне любіць, хай захавае праўду майго слова, і да яго з айцом мы прыйдзем разам, і стане нам прытулкам яго сэрца, гарэць якое полымем салодкім, і будзе жыць напоўнены спакоем нашай любові, нашай любові. Любов'ю жыць, жыццём твайму падобным, о цар хвалы, выбраных ты багацце, ты для мяне жывы ў госты белай, і для цябе я прагну быць укрытым, бо прагнуць быць узлюбленыя разам, каб дзень і ноч гарнуцца к сэрцу сэрцам. Твой позірк для мяне раскошай стаўся, жыву любоўю, жыву любоўю. Любоўю жыць, каштоўны скарб захоўваць, у сэрцы нібы ў чаша з крохкай гліны, пустыя руки маю пред табою, слабым бязмерна бачыш мяне, Езу, калі я падаю на кожным кроку, на дапамогу мне прыходзіш, Пане, сваёю ласкай стала надзяляеш. Живу любов'ю, живу любов'ю. Любов'ю жить, сябе даваць без меры, калі за гэта платы не чакаеш, усё аддаць, не лічачы нічога. Любоў сваёй карысці не шукае, Божаму сэрцу поўнаму пяшчоты усё аддаў і з лёгкасцю бягу я, не маю ўжо нічога, толькі прагну жыць у любові.
жить у любови. Молимся. Пане наш Боже, умацуй у нас дзеянне з Твоей ласки, каб прыняты сакрамент падрыхтаваў нас да абяцанага вечнага шчасця праз Христа Пана нашага. Amen. Парафіяльныя аб'явы. Перажываем сёння 31-ю звычайную нядзелю. Заўтра, у панядзелак, 1 лістапада, урачыстасць усіх святых. Парадак імша ў касцяле будзе звычайны, так штодзённы, як кожны дзень. Пасля імшы о гадзіне 19 адбудзецца малітва за памерлых і жалобная працэсія. Ад поўдня ўсіх святых праз цэлы дзень задушны ёсць магчымасць атрымаць поўны адпуст і ахвяраваць яго за душы ў чыстцу церпячыя. Варункам атрымання адпусту з'яўляецца наведванне касцёла ў стане асвячаючай ласкі і малітвы «Ойча наш», верую Бога Айца, і малітва ў інтэнцыях святога Айца. Гэтага адпусту нельга ахвяраваць за жывых, толькі за памерлых. Таму такі самы адпуст можна атрымаць таксама да 8 лістапада за наведванне могілак і спаўненне тых самых умоў. Заўтра таксама о 12 гадзіне святую імшу узначаліць яго эксцэленцыя ксёндз арцыбіскуп Тадэуш, а вечарам святую імшу о гадзіне 19 узначаліць яго эксцэленцыя ксёндз біскуп Александр наш ардынарый. Парадак набажэнстваў на могілках Гродна ў гэты дзень будзе наступны. 1 лістапада а палове 3 святая імша адбудзецца на могілках па-бернардынскіх, так мы называем старыя могілкі, там каля вуліцы Антонова. 2 лістапада о 11 гадзіне святая імша адбудзецца на могілках па праспекце касманаўтаў, так называемыя Азот. І таксама гэту святую імшу 2 лістапада узначаліць яго эксцэленцыя ксёндз арцыбіскуп Тадэуш. Таксама 2 лістапада о гадзіне 12 святая імша адбудзецца на могілках у Аульсе. Таксама 2 лістапада о гадзіне 12:30, палова 1, святая імша адбудзецца на могілках францішканскіх. У аўторак, 2 лістапада, успамін усіх памерлых вернікаў. Парадак святых імшаў будзе таксама звычайны, штодзённы. За гадзіну да кожнай імшы будуць вычытвацца выпамінкі, потым будзе цэлебравацца эўхарыстыя за памерлых. Святая імша о гадзіне 9 з раніцы будзе злучана таксама з ютрanyай за памерлых, а вечарам святая імша о гадзіне 19 будзе таксама палучана з нешпарамі за памерлых, а пасля імшы таксама будзе жалобная працэсія па касцеле. У чацвер, 4 лістапада, успамін святого караля Барамея, біскупа. І таксама прыпадае першы чацвер месяца. Будзем маліцца ў гэты дзень аб новыя пакліканні да святарства і манаскага жыцця. А вечарам о гадзіне 19 адбудзецца святая імша за памерлых святароў, якія служылі тут у нашай парафіі. Запрашаем шчыра ўсіх да супольнай малітвы. У пятніцу 5 лістапада прыпадае першая пятніца месяца набажэнства да Найсвяцейшага сэрца Езуса. У суботу 6 лістапада, першая субота месяца, набажэнства да беззаганнага сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі. У наступную нядзелю 7 лістапада распачнем навенну апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, вострабрамскай маці міласэрнасці, якая з'яўляецца патронкай нашай дыяцэзіі. Гэта было б усё з аб'яваў. Напярэдадні, а менавіта ў чацвер, мінулы мы абыходзілі свята святых апосталаў Сымона і Юды Тадэуша. І мы дакладна ведаем, што святы апостал Юда Тадэуш з'яўляецца нябесным апекуном нашага глыбока паважанага
ксяндза арцыбіскупа Тадеуша. Поэтому от усёй нашай супольнасці парафіяльнай і тут усіх прысутных хацеў бы скласці самыя сардэчныя віншаванні для ксяндза арцыбіскупа, каб добры Бог благаславіў на далейшыя гады паслугі біскупскай, а святы Юда Тадеуш няхай выпрасіць у Пана Бога патрэбныя сілы, ласкі для гэтай службы у біскупстве і таксама дорыць патрэбным здароўем на штодзённасць. А цяпер яшчэ хацеў бы даць слова для самых паважных, такіх паважаных і паважных нашых парафіянаў, самых такіх адказных за усе віншаванні. З усяго сэрца будзем эксцэленцыю віншаваць. Як бачым, і пандэмія не мае права, каб традыцыі змяняць. Калі ў катэдру важная асоба завітае, кожны з нас у паветры павагу адчувае. А мы эксцэленцыю вельмі любім і шануем, таму з радасцю ў сэрцы сёння вас віншуем, бо даўно і добра ўжо ведаем мы вас. Калі вы прыязджалі, тады запрашалі і вас. Чаго ж эксцэленцыі я пажадаю, урэшце рэшт я казаць пачынаю. Здароўя, каб не канчалася, і радасці, каб сэрца смяялася, мужнасці, каб цяжасці перамагаць і надзеі, каб у ёй трываць, як мага менш турботаў і болі, любові, што не ўмірае ніколі, каб сонейка зяла заўсёды ў душы, а цярпялівасць не мела мяжы. Абароны моцны, штодзённага ад зла і святога духа, ласкай і святла, апекі Маці Божай і анёла стружа. Хай дапамагаюць і падтрымкай служаць, у працы над сабою перамог заўсёды, а ў душы супакою і згоды. Не ведаем, ці Юда Тадеуш падарункі любіў, але спадзяемся, што дзяцінства не згубіў. Таму з нагоды вашых імянінаў дарым усё, што толькі магчыма, кветкі, знак падзякі і ушанавання. У цяжкі час за ўсё намаганні. Маем і прысмакі, смачненькі ласунак, каб на час пазбавіцца непрыемных думак. Самае ж галоўнае наше віншаванне, святасці штодзённай, няхай так стане, шарык падарунак прыносім табе, тэалагічную праўду скрываю ў сабе, што да Бога узнасціся прагне і жадае, хай ласку і паратунку у алтары шукае. Plurimos annos, plurimos, plurimos annos, plurimos, annos, annos, plurimos, plurimos annos, plurimos, plurimos annos, plurimos, annos, annos, plurimos. Напрыканцы гэтай святой імшы дзякую Богу за эту магчымасць сёння маліцца. Заўсёды люблю тут маліцца, бо тут калісьці быў провадчым. Таксама распачынаў сваё біскупскае служэнне тут у гэтай катедры. Дзякую яшчэ раз для ксяндза пробашча за запрашэнне. Для ксяндза Павла, які канцэлябраваў разам са мной гэтую святую імшу. Дзякую за гэтыя зычэнні дзецям, сястры, якая, напэўна, іх падрыхтавала. Дзякую ўсім вам, дарагія вернікі, за тое, што разам хацелі сёння маліцца, за малітвы маёй інтэнцыі, малітвы інтэнцыі парафіі, інтэнцыі нашай радзімы. Няхай добры Бог усім благаславіць мой апекун, святы Юда Тадеуш. У іканаграфіі прадстаўляецца з
выява Езуса на грудях. Я жадаю ўсім вам, каб Езус сваёй ласкаю быў у вашых сэрцах, у вашых душах, і каб Ён вас вёў праз жыццё, вёў да любові Бога і да любові ближніх, як галоўнага закону, аб якім кажа нам Езус Христу. Дзякуй, шчырая дзякуй усім вам. Прыміце благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим, Нехай ім'я Пана будзе благословлено. теперь и навеки, Дапамога наша ў імені Пана. яки створил небо и землю. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Молюся за Тебе, Беларусь, за Твоих дочок и сынов, каб была помеж нами любовь, я молюся до Бога и